Свет веселый, яркий аллея, тут розное бывает. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь пакліча, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучы. Пожарная бяспека з роем. Як выклікаць ратавальнікаў? Вітаю, чулі навіны? Ноччу з неба упала найпрыгажэйшая знічка. А я сам яе бачыў. Ага, паўсюль было страшна яркае святло. Паўсюль святло? Так і было. Вы ніколі не бачылі метэарытаў? Як думаеце, якія яны? Я чуў, гэта проста каменне з космасу. Проста каменне? Не веру. Яны мусяць ззяць, як феерверкі. Мы ўтрох мусім адшукаць знічку. Вы гатовыя? Гатовыя! Лазаходныя спіцы высажаць яе па энергіі. Палка калбасы! Бо мы тут надоўга, а я магу прагаладацца. Іншапланетны радыёкамунікатар. Стойце! Як гэта ўсё нам дапаможа адшукаць знічку? Пітер, ты ўвогуле спіцы прыцягнуў, а іх есці нельга. Ха! А цяпер глядзі! Ха! Наперад лазаходныя спіцы! Я адчуваю! Нам туды, хадзем! З ім усё добра. Хто ведае? Упэўнены, што так мы прыйдзем да знічкі. Вядома, я выразна адчуваю дарогу. Мы ўсё яшчэ правільна ідзём. Амаль прыйшлі. За мной! Ты на 100% упэўнены? Так, хлопцы, я ж кажу, што ведаю. Моя каўбаса! Джонні! Трымайцеся! Пітер! Што гэта? Нешта тут цёмна. Але знічка мусіць быць блізка. Чарльз, тут ёсць святло. Я знайшоў. Там знічка! Гэта яна! Пажар! Трэба званіць у 101, але ў мяне няма тэлефона. Успомніў твой камунікатар! Ратавальнікі на сувязі, Джин. Тут пажар, мы не ведаем, што рабіць. Дзе пажар? Дзе вы, хлопцы? Каля старой хаціны, пасярод лесу. Але я не ведаю, як сюды даехаць. Добра, супакойцеся, не панікуйце. Апішыце наваколле, як вы туды трапілі. Трапілі? Мы былі на ростані і пайшлі налева. Потым перайшлі раку па бервяне. Потым зваліліся са скалы. Знайшлі хаціну, і яна загарэлася. Ясна. Вы мяне чуеце? Гарыць будынак глыбока ў лесе. Адпраўляйцеся туды, дасылаю месцазнаходжанне. Прынята. Хелі, я ўязджаю ў лес. Вядзі мяне зверху. Ясна. Га? Рой, налева. Дзякуй. О, не! Рой!
Ой, Хелі! Ви у порядку? Так, усе добре. Могло б бути і горш. Дякуючи вам, ми розібралися. Цудовно! Як тільки бачите огонь, хапайте мобільний, хатній або любий інший телефон і дзвоніть у 101. Старайтеся не панікувати і спокійно розкажіть, де пожар. Коли ён у незнаёмым будынку, глядзіце на прыкметныя месцы. Напрыклад, высокія будынкі, бібліятэкі, школы, вялікія дрэвы, раздарожжы, дарожныя развязкі, сажалкі, азёры, уваходы ў метро або транспартныя прыпынкі. Так пажарныя хутчэй знойдуць агонь. Зразумелі? Так, Рой, супер! А чаму вы увогуле тут былі? О, забылі пра знічку! О, не, яна, напэўна, ўнутры. Та-да! Я захапіў яе! Так, мы знайшлі знічку! Вы адшукалі метэарыт? Як круто! У горадзе толькі і гаворка пра яго, малайцы! Мы знайшлі знічку! Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.